Мае вам вітанні. Новы дзень, новая падстава выпраўляцца ў дарогу. Тым больш, калі дакладна ведаеш, што станоўчыя эмоцыі, свежыя ўражанні табе забяспечаныя. Майстэрства заўважаць рэчы, якія лічацца кімсьці даўно страчанымі, гэта тое, у чым нам не адмовіш. Як заўжды, у прадчуванні распачынаем чарговую фальклорную экспедыцыю. Сёння за нумарам 687. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае Асіповіцкага раёна. Ой, где я не мила, где я не люба, достала меня мать зяля на готова. Ой, достала меня мать зяля на готова. Ой, достала, да и намалевала, да я дала за такое, как я подавала, да я дала за такое, как я подавала. А я не подою, да только пятою, еду парень на колесах, я кашки шикую, еду парень на колесах, я кашки шикую. На что брал, мяне не калішку, мяне мать гатавала, як перепелишку, мяне мать гатавала, як перепелишку, мяне мать гатавала, да есть давала, то за шмелину, за садом я большаю росу, то за шмелину, за садом я большаю росу, там я большаю росла, кам я замуж пошла, кам такого молодого и богатого пришла, там такого молодого и богатого пришла. Ой, казали вороги, говорили люди, что у меня не молодой жениха не будет, что у меня не молодой жениха не будет. И зязюленька моей, и жених у меня, и у меня не молодой, все добро будет, и у меня не молодой, все добро будет. Насычаны навакольнай прыгажосцю мы рушылі на Магілёўшчыну. За плячыма 104 кіламетры, і вось мы ў Вязі Асіповіцкага раёна. Тут нам зладзяць масленку удзельнікі заслужанага аматарскага калектыву Рэспублікі Беларусь народнага ансамбля народнай песні «Вязанка». Гэта сапраўды апантаныя людзі, якія робяць сваю справу, укладваючы душу і не пакладаючы рук. Зрэшты, ўсё вы самі ацэніце пасля візіту ў студыю гуказапісу, дзе ўжо гатовыя распачаць творчы працэс па перапрацоўцы толькі пачутай песні саунд-прадзюсар Геннадзь Саракваш і юная спявачка Настасья Цюхай. И снова говорю всем привет. Сегодня в студии молодая задорная артистка и песня ей под стать. Настя, привет! Здрасте. Скажи, пожалуйста, какие впечатления от прослушанной оригинальной версии песни? Впечатление просто прекрасное. Мне выпала такая возможность спеть песню в народном стиле, и это огромный опыт для меня. Скажи, пожалуйста, а раньше тебе приходилось петь народные песни? В самом начале, когда я только пошла заниматься вокалом, я спела песню в народном стиле. Народный стиль, безусловно, очень красивый, но я поняла, что это не мой стиль. Сейчас я пою в эстрадном стиле. Понятно. Ну что ж, тогда давай начнем нашу работу. Поехали? Поехали! Настасья Цюхай, навучэнка педагога заслужанай артысткі Рэспублікі Беларусь Наталі Тамела, мае больш за 60 лаўрэацкіх званняў вакальных конкурсаў у Італіі, Грэцыі, Аб'яднаных Арабскіх Эміратах, Расіі. Удзельніца адборачнага тура фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску. Я девушка-пожар, девушка-пожар. Я девушка-пожар, Настя суперстар. Я девушка-пожар, девушка-пожар. Я девушка-пожар. На вуліцы завея ніяк не закончыцца, і вы тут ігру нейкую музыку сумную завялі. І што мне цяпер рабіць? Пайду я лепш папраду. Якое праду, якое папраду? Так а што з вамі рабіць? О, я ўжо скісла. Самы час масленіцу правіць. Ну так давай ліхтар запальваць. Весялей трошкі. Да, давай. Ну так давай, унучак, где твои запалкі? Давай, дед, помогу тебе снять твою лиру. Идем. Давай. А ты хадзі да суседзяў, нясі пудзіла. Точно. Будем палить. Давай, запаливай. Это ж галоўны фонар. З яго будем потым, калі бабу паліць, будем адсюды огонь браць. А я пойду суседзяў паклічу. Давай. Самы час. Ой, надокучила зима, теплые валенки. Хочется уже тепла, песен птушек звонкий. Праўда, праўда, а мы масліну дажидалі? Дожидали! І ў акенца паглядалі? Поглядали! Ой, так мы ж думали, что маслина 7 недель. 7 недель. Ажно маслина 7 денечка. У. Ой, казали маслина 7 недель, 7 недель. Засталася маслина один день, масляная, счастливая, протянися до Великодня. Запрягу я кошку у санки. Да поеду до комы Наталки, масляная, счастливая, протянися до Великодня. Запрягу я бугая, бугая. Куда люди, туда я, масляная, счастливая, протянися до Великодня. Едут люди по сена. Болит мое колено, колено, масляная, счастливая, протянися до Великодня. Едут люди по дрова, по дрова. Болит моя голова, голова, масляная, счастливая, протянися до Великодня. Едут люди по горелочку, а я вслед помаленечку, масляная, счастливая, протянися до Великодня. Мы ў Вязе непадалёк ад Асіповічаў. Чаму ж вёску так назвалі? Адна з версій тлумачыць паходжанне назвы тым, што раней непадалёк расло багата вялікіх прыгожых вязаў. Згодна з іншым меркаваннем, у свае часы было тут надта гразкае месца. Людзі, што праз яго праязджалі коньмі, часцяком гразлі, вязлі. Адгэтуль і назоў. Ну і трэцяя версія сведчыць, што ў свае часы, апроч земляробства, тутэйшыя сяляне сплаўлялі лес па Свіслачы ў Крамянчуг. Менавіта з-за таго, што непадалёк знаходзілася прыстань, дзе вязалі лес, за вёскай і замацавалася назва Вязі. Благослови, Боже, на узгорочок стати, Масленицу привітати! Масленицу привітати, зиму замикати. Зиму замикати, вясну адмикати. Добрых людей на свято закликати. Пані Масленица до нас во двор заезжає, добрых людей на свято запрашає. А мы яе вясёлую сустракаем, а мы яе широкую привітаем. Приходь, Масленица, приходь, веселая! Сыром, маслом, пирогами, с караваем и блинами. Ой, девочки, а что у меня есть? Вы ж памятаете, что это такое? Ага, у народе кажут, что с гэтай кудели, кто пасмочку даўжэйшую выцягне, той самы першы адсеецца, правда? Памятаеце, у прошлым годзе чаравалі? Давай. А якой же рукой тянуть? А якой хочешь, такой тяни. О! Ого! Ого! Ох! Давайте, давайте, давайте. Ух! А это для вас. Геля, ой, яка довгая. Ой, от так. От. Ой, так дзяўчаты у нас усе такія працавітыя, што як насеюць. От бачыш, яка. О! От бачыш, О! от бачыш, отак. От. Я довгую-довгую зроблю. А гэта ўсё мне. О, паглядзі, якая гаспадыня. Всё, ясно, дед, глянь, во кто першая отсеется. Праўда. Так, зараз давайте пакладзіце, будем потым на бярозу кідаць. Там у нас яшчэ ёсць адзін абрад, як па-варожаму ў гэтым годзе паглядзім, хто самая лепшая гаспадыня на агародзе будзе. Девочки, калі ласка, частуйцеся блінцамі. Ой, у нас Жанна Ивановна заўсёды такіх смачных напячэ, аб'ядзенне. Дзеўкі, только вы ж усё не ешце. Усё, калі з'ядзім, дык птушкі ж не прыляцяць. Трэба крышачку пакінуць, каб потым на галіначку павесіць, каб птушкі да нас хутчэй прыляцелі. Правда, смачна. Жанна Ивановна самая лепшая у нас Ой, майстрыца на блины. смачно, смачно. Оставляйте птушку, кладите. Птушкам на. оставляйте. Цудоўныя. Масленка беламотка кидала масло, ды не хутка. А хто ўхопе, той таму, хто не ўхопе, ражна яму. Сядзелі бабы на дошцы, кидали масло по крошцы. А хто ўхопе, той таму, хто не ўхопе, ражна яму. Сядзелі бабы на таку, кидали масло по комку. А хто ўхопе, той таму, хто не ўхопе, ражна яму. Сядзелі бабы на колу, кидали масло по кому. А хто ўхопе, той таму, хто не ўхопе, ражна яму. Дзеўкі ухапілі, дык і ім, хлопцы не ухапілі, ражна ім. Хлопцы ухапілі, дык і ім, дзеўкі не ухапілі, ражна ім. Дзяўчаты, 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 спявалі, спявалі, але ж прыйшоў час, наша пудзіла зімы паліць. Палім разам сваімі грахамі. Пойдем со своими грехами. О, давайте идем на улицу. Идем на улицу. Пошли, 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 родненькие, пошли. Пойдем, бабуля, з нами. Пойдем, пойдем. А цяпер зробім перапынак, вернемся з масленічных гулянняў у Мінск. Натхніўся кіраўнік Вязанкі Мікалай Забаўскі артыкулам у фальклорна-этнаграфічным зборніку «Вяселле абрад». Менавіта ў вёсцы Смык-Слабада, што ў 3 кіламетрах ад Вяззя, запісаў абрадавую дзею фалькларыст Алесь Немцаў. З цягам часу калектыў і стаў схіляцца да традыцыйнага фальклору, спеваў, танцаў, абрадаў. У адпаведнасці з запісаннем была створана капэла музыкаў, якія граюць на колавай ліры, дудках, жалейках, шархунах. І нам будзе яшчэ чым падзівіцца ў Вязі, але варта аддаць належнае творцам у студыі гуказапісу. Зазірнем да саунд-прадзюсара Геннадзя Саракваша і ўдзельніцы ды лаўрэата шматлікіх конкурсаў і фестываляў Насці Цюхай. Ой, ці я не міла, ой, ці я не люба, выцісала мяне маці зялёнага дуба. Здесь вот немножко гармонию изменили, чуть-чуть мелодия меняется. Вытесала, вытесала, ды намалявала, да я дала за такога, каб я панавала. Да я дала за такога, каб я панавала. Ну что ж, отлично. По-моему, все получается, как и было задумано. Ты поешь, ты танцуешь, ты ведешь мероприятие. А не устаешь? Устаю, конечно, но с этим мне помогают бороться поддержкой мои родители. Я черпаю энергию, наверное, когда сплю. Мои родители говорят, что когда я сплю, я подзаряжаюсь. Ну что ж, давай продолжаем в том же духе, с тем же настроением. Пабіраліся, грэшніцы вы. Кіпяром завязваем на галінкі. Вяжыце ўжо, вяжыце, вяжыце, вяжы, зіма ўсё спіша. А ты, Георгий, что за грешник? Забяры, вяжи. Иди у сухий лес, на чистое поле. Горы, горы, сгорай. Зіма на сухі лес, на голае поле. Вяртайся толькі ў наступным годзе. А што нам вясна прынясе? Ой, малым девочкам по вяночку, а маладым кабетачкам по сыночку, а старым бабулькам по кіёчку. А для чаго? А потому что молодые девочки как красовались, молодые кабеточки как бы смехались, а старые бабки как не кулялись. Хто пасварыўся, каб памірыўся. Хто спрацаваўся, каб мацаваўся? Каб ніколі рукавок не быў за рушнічок. Каб вяліся свиньи, овечки, а мы все жили, як человечки. Ой, горы мой грех, разом зимою, иди на сухий лес, на галое болото. Хай весна до нас приходит. Ой, мошенница, кривошейка, дожидаем мы тебе хорошенько. Ой, мошенница, на лубочку, не направить девки бабы под клубочку. Ой, мошенница, кривошейка, покатай же меня хорошенько. Ой, масленица, это я иду, потирала саночки, нияк не найду. Ой, масленица, по лесухам, ловите яйца каравайцы. Ой, масленица, такая была, кабы тебе 6 недель, а посту одна. А у нас сегодня масленка, масленка. А сладкуса ластовка, ластовка. Села пана на таку, а пан каже засяку, засяку. Не сячи мяне, панок, не сячи. Буду табе служить, служить. Буду табе служить, служить. Твоих деток кормите, кормите. А у нас сегодня масленка, масленка. А у нас сегодня масленка, масленка. Все сгорело. Все грахи сгорели. Ну что, девчаты, кудели нарвать, нарвали? Да. А зараз хто вышэй закіне на дрэва, у таго будзе і лён самы высокі, і пшаніца, і ўсё. Ну, Хто давай. вышэй? Спаборніцтва. Ну-ка! Ого, говорю, не закинул. Кто еще не все? Вот то я чье? Мое! Вот так, Рената Евгеньевна, самая лепшая господыня. Ходи, моя дорогая. Ой, молодец. Мы па-ранейшаму ў Вязе Асіповіцкага раёна. Калі хто не ведаў, дзяцінства беларускага паэта Максіма Багдановіча было звязана з Вязем, бо менавіта тут жыла ягоная цётка Сцепаніда Секержыцкая. Да яе маленькі Максім прыязджаў са сваёй матуляй Марыяй і братамі Вадзімам і Лёвам. У лістах Марыя Панасаўны з Вязя пяшчотна распісаны прыгоды яе цудоўных дзетак. Маці будучага паэта займалася ў Вязе дабрачыннасцю, лячыла людзей. А паколькі Марыя Панасаўна скончыла пецярбургскую земскую настаўніцкую школу, то яшчэ і настаўнічала. Летні адпачынак у вёсцы пайшоў дзецям на карысць. Маленькі Максім менавіта ў Вязе пачаў размаўляць па-беларуску, бо, як вядома, размоўнай мовай у сям'і Багдановічаў была руская. Як па Вязе я гуляла, сваё шчасце выглядала. Чувер, чувер, навер, вер, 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 яшчэ чудо, перва чудо, чудо, родина моя. Яшчэ чудо, перва чудо, чудо, родина моя. А миленького нема, я усё хожу сама. Чувер, да чувер, чувер, навер, вер, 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 яшчэ чудо, перва чудо, чудо, родина моя. Да яшчэ чудо, перва чудо, чудо, родина моя. Не знайшла я малайца, а знайшла я грабенца. Чувер, да чувер, чувер, навер, вер, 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 яшчэ чудо, перва чудо, чудо, родина моя. Да яшчэ чудо, перва чудо, чудо, родина моя. Частый, частый быццам леса, вясёлый равнобес. Чувер, да чувер, чувер, навер, вер, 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 яшчэ чудо, перва чудо, чудо, родина моя. Яшчэ чудо, перва чудо, чудо, родина моя. Грабянец мой, что ты, не веди меня в болото. Чувер, да чувер, чувер, навер, вер, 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 яшчэ чудо, перва чудо, чудо, родина моя. Да яшчэ чудо, перва чудо, чудо, родина моя. А вядишь ты, грабянец, да с миленьким под венец. Чувер, да чувер, чувер, навер, вер, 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 яшчэ чудо, перва чудо, чудо, родина моя. Да яшчэ чудо, перва чудо, чудо, родина моя. Да яшчэ чудо, перва чудо, чудо, родина моя. І зноўку вяртаемся з Вязі Асіповіцкага раёна ў Мінск. Дзякуючы імкненню удзельнікаў вязанкі да дасканаласці былі створаныя майстэрня традыцыйнага строя, а пасля майстэрня традыцыйнага рукадзелля «Пасажніца», якой кіравала народны майстар Рэспублікі Беларусь Ірына Забаўская. Так што з 2015 года калектыў выступае ў самаробнай вопратцы, створанай рукамі саміх пявунняў у адпаведнасці з фотаздымкамі 1911 года. А нам варта ацаніць, наколькі ўдала складваюцца справы у Геннадзя Саракваша і Настасі Цюхай. На што браў, мяне невялічку, мяне маці гадавала, як перапялічку. Отлично получается, продолжаем. Перапялічку, мяне маці гадавала, ты есці давала. То з ячменю, то з овса, каб я большаю росла. То з ячменю, то з овса, каб я большаю росла. Движемся дальше. Я знаю, что ты занимаешься у заслуженной артистки Республики Беларусь Натальи Тамело. Скажи, она строгая преподавательница или... Она не строгая, она очень хорошо объясняет, я ей за это очень благодарна, потому что некоторые преподаватели иногда могут повысить голос на детей, и это не очень хорошо. А Наталья Тамело очень хорошо объясняет. Преподаватель, по моему мнению, это 80% всей работы, так как он подзаряжает ребенка двигаться дальше и дает ему какую-то мотивацию. Смотрю, у тебя 60 лауреатских наград. 3 лауреата первой степени я завоевала в Италии с разными песнями, и я очень рада, так как это не менее важно для меня награды. А скажи, что-то можешь исполнить акапельно? Маленький фрагмент. Павутинка белая, дымка туманов, и колосья спелые, хараство садов, и вечер тихий, росу криштали, усё в этой песне о моей земле. Браво, молодец. Я думаю, что нашим телезрителям это акапельное исполнение понравится не меньше нашей песни. які момант чалавек адчувае, у чым яго прызначэнне, адкуль з'яўляецца неадольная цяга да чагосьці, здавалася б, не вельмі запатрабаванага ў наш час? Пра гэта ў рубрыцы «Простыя рэчы». Забаўскі Мікалай Георгіевіч, кіраўнік ансамбля «Вязанка», нарадзіўся ў мястэчку Свіслач Асіповіцкага раёна і ведае свой род аж на некалькі пакаленняў. Да сёмага калена мае тыя там дзяды, прадзеды таксама ўсе мясцовыя. Яны вот жылі ў Свіслачы, пахаваныя ў Глаце, это паміж Элізавам і там у Свіслачы. Дакладна невядома, ці былі ў родзе Міколы музыкі, але ж пэўнае перакліканне з музычнай тэмай маецца. Сведчаннем таму вядомая песня «Саўка ды Грышка». Па матчынай лініі моя бабуля была Марыя Грыгор'еўна, а дзядуля быў Александр Сававіч, па-вясковаму Саўка і Грышка. Это мае прадзеды. Таму, вядома, ну, вяселле было, вяселле рабілі, пелі, танцавалі і, магчыма, гралі на дудзе. Захаваў Мікалай Забаўскі дзіцячыя ўспаміны, як ягоны бацька з двума братамі спявалі. Менавіта дзякуючы свайму кіраўніку «Вязанка» займела даўнішнія беларускія інструменты, у тым ліку ліру. Калі ў нас на ліра, мы вырашылі, ну, што яна павінна быць, ну, звычайна у нас у ансамблі іграе на ліры дзяўчына. Ну, не ў традыцыі, ну, вот, мне круцілі, мне круцілі, круцілі, мы шукалі, шукалі, шукалі. І апошняя беларуская лірніца была, оказывается. Она памерла ў 1953 годзе, таму былі лірніцкія песні як для мужчын, так і для жанчыны, таму яна ў нас пачынае жыць тут, у нашым ансамблі. Натуральна, што адметнае месца ў беларускай культуры займае дуда. На ёй ужо больш за 10 гадоў іграе Мікола Забаўскі. Вядомых дуды на Беларусі ўжо шмат гадоў. Апошнія, которые, ну, вядомыя запісы ё дудароў беларускіх, яны ёй не адзін, мусіць, больш десятка. Праўда, можа, не наша мясцовасць, бліжэй туды да Літвы, где-то дзесьці там яны былі больш дудары, таму што дуда, вот, которая, ну, вот это мы называем яе по тыпу, яна зроблена лепельскай дуды. Засталася, ну, жменька дзевакоў, которым это цікава. Але знаходзяцца і сярод малодшага пакалення аматары дудак, жалеек. Так, у навучэнцах Мікалая Забаўскага зараз 10 дзяўчынак. Гурт «Парасткі». Спадзяюся, вы з цікаўнасцю даведаліся, якія майстры жывуць поруч з намі, і мы працягнем вас з такімі знаёміць. Была у мяне жонка, была у мяне люба, да й послала у лясок, кабы я ёй дроў насёк, да й послала у лясок, кабы я ёй дроў насёк. Дала яна сякеру, ды такую тупую, каб я прытаміўся, дадому не прыбіўся. Каб я прытаміўся, дадому не прыбіўся. А як дровы секчы стаў, дык сякеру я зламаў, і я не ўтаміўся, дадому прыбіўся. І я не ўтаміўся, дадому прыбіўся. Прыйшоў жа я дадому, застаў жонку не адну. Сядзе жонка, сядзе дзяк, гэты раз хай будзе так. Сядзе жонка, сядзе дзяк, гэты раз хай будзе так. Была ў мяне жонка, была ў мяне люба, да й послала мяне ў лес, каб я ёй грыбоў прынес. Да й послала мяне ў лес, каб я ёй грыбоў прынес. Дала яна хлеба, ды такога сухога, каб я удавіўся, дадому не прыбіўся. Каб я удавіўся, дадому не прыбіўся. Пакуль грыбы я збіраў, дык сабака хлеб украў, і я не ўдавіўся, дадому прыбіўся. І я не ўдавіўся, дадому прыбіўся. Прыйшоў жа я дадому, застаў жонку не адну. Сядзіць жонка, сядзіць дзяк, гэты раз не будзе так. Сядзіць жонка, сядзіць дзяк, гэты раз не будзе так. Запраг дзяка жонкай, пашаньку па хаце, няхай знаюць, як са мной можна жартаваць. Няхай знаюць, як са мной можна жартаваць. Что ж, собственно, и заканчиваем мы нашу работу. Скажи, пожалуйста, какие впечатления у тебя остались от нашей работы совместной? Впечатления у меня остались самые чудесные. Я безумно благодарна, что я могу набраться таким опытом и поучаствовать в таком мероприятии. Ты осталась довольна результатом? Конечно, я осталась довольна, и я всем благодарна. Спасибо всем. Тебе тоже огромное спасибо от меня, от нашей команды. Ну что ж, до свидания. До свидания. Што я маю вам сказаць? За гэты час набыла новае гучанне. Запісаная ў Вязі народная песня застаецца ў мінулым і нашае гасцяванне на Масленцы. Зараз будзем ацэньваць «Ой, ці я не міла» у выкананні Настасі Цюхай. Я ж прызначаю новае спатканне праз тыдзень. Паедзем у Жытомлю Гродзенскага раёна. Паслухаем, паглядзім, чым парадуюць там. Вы ж не забывайцеся па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. А я не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Ой, ці я не міла, ой, ці я не люба, выцісала мяне маці зялёнага дуба, выцісала мяне маці зялёнага дуба, выцісала, выцісала, ты намалявала, да я дала за такога, каб я панавала, да я дала за такога, каб я панавала, а я не паную, да толькі бядую, едуць пані на калёсах, я пяшкі шыбую, едуць пані на калёсах, я пяшкі шыбую. На што браў, мяне невялічку, мяне маці гадавала, як перапялічку, мяне маці гадавала, як перапялічку, мяне маці гадавала, ты есці давала, то з ячменю, то з овса, каб я большаю росла, то з ячменю, то з овса, каб я большаю росла, каб я большаю.